Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры, пятніца, 12:00 па Мінску. А гэта значыць, што блогер Александр Кнырович у нашай студыі. Прывітанне, Александр. Дзень добры, Павел, дзень добры, паважаныя гледачы. Ну, а гэта, ў сваю чаргу, значыць, што будзем абмяркоўваць важныя тэмы і падзеі з эканомікі і палітыкі Беларусі і свету. Эфір у нас жывы, калі ласка, задавайце пытанні у каментарах, дзяліцеся меркаваннямі, а пакуль вы збіраецеся ля экранаў. Я вам нагадаю пра, уласна, канцэпцыю гэтага стрыму. У Александра ёсць YouTube-канал, які так і называецца Кнырович, і кожны тыдзень, а часам і пару разоў на тыдзень, там выходзяць відэа такія сціслыя, ёмістыя, пра нейкую з'яву з нашага жыцця і з жыцця нашых суседзяў, звычайна. А тут на Еўрарадыё мы ці анансуем гэтыя відэа больш шырока неяк, да, ці разгортваем іх як цукерачку і, вядома ж, адказваем на вашы пытанні. Што там, Александр, у вас чакаецца? Ну, як і абяцаў, ну, вось Павел сказаў аб тым, што адзін раз ці два, ну, мы, конечно, намагаемся зараз рабіць два выпуска на тыдзень. Не заўсёды атрымліваецца. Апошні выпуск выйшаў у нас, напэўна, вось напрыканцы той нядзелі ці пачатку. Гэта ён быў, і мы яго анансавалі, ён быў пра тое, як беларуска мінская кадастравая агенцыя намагаецца, ну, вас падмануць наўпрост, кажучы пра тое, што расіяне ніяк не ўплываюць на рынок жылля ў Беларусі, прыводзячы нейкія лічбы, которые, цэны растуць на рынку жылля не праз расіян. Кажуць кадастравае агенцтва. Ну, калі вы звернеце ўвагу, напэўна, тыя людзі, які глядзяць нас з Мінску, звярнулі ўжо ўвагу, што ў феврале была $1950 за квадрат, а зараз 2400. То бок за 3 месяца на 450, прабачце, долараў, на больш як на 20%, ну, это амаль як вось у гэтым самым... Я уеду жыць в Лондон, пока неяк атрымліваецца. Вось. І таму, канешне, і ніякіх іншых падстаў для таго, каб раслі гэтыя цэны, акрамя новых пакупнікоў, ну, няма. І кадастравае агенцтва просто хлусіць, так, ведаеце, не паказваючы дадзеныя за сакавік ці красавік, а паказваючы цалкам нам за год, за квартал, і разважаючы, што нешта там, што нешта. Вось был вельмі такой цікавы выпуск, мне было цікава нормальна з праглядамі. Бок атрымліваецца, што чым больш там расіянам блакуюць інтэрнэт, да, тым, чым больш вводзяць планов кавёр там в аэропортах, да, тым больш у Мінску і ў абласных цэнтрах, дарэчы, каштуе квадратны метр. Бачыў я, дарэчы, навіну, што ўжо ва ўсіх абласных цэнтрах у Беларусі квадратны метр каштуе больш за $1000. У Віцебску 1020, у Магілёве 1041 і далей, ну, так традыцыйна чамусьці зноў жа склалася, што на ўсходзе Беларусі цэны на жыллё ніжэйшыя у сярэднім, да, чым на захадзе, у Брэсце і ў Гродно. Ведаеце, у нас паўсюль больш за 1000. У нас увогуле ёсць заходнія рэгіёны, якія больш заўжды развітыя, чым усходнія рэгіёны. Але, ведаеце, тут я павінен закрануць яшчэ адну такую цікавую тэму. Ёсць і іншы ўплыў. У нас, ведаеце, у нас эканоміка па выніках красавіка вырасла на 2%. Раней яна падала, а зараз яна вырасла. Но калі глядзіш унутр, то атрымліваецца такая цікавостка, што 0,6 ад гэтага роста гэта, ну, штрушок, гэта как бы нейкі скачок в IT на 12% адразу. І калі задаеш пытанне, а што у нас змянілася, што адкуль у IT, да? IT? І адказ вельмі просты. Калі в России пачалі вырубаць рубільнік, то некаторыя расійскія кампаніі сказалі: прабачце, тут у нас за невелічкай сцяной, за адчыненымі дзвярыма нармальны інтэрнэт, ніхто нічога не вырубае. І ёсць версія, што гэта, ведаеце, частка расійскіх кампаній перавяла выручку, перавяла дзейнасць менавіта на свае беларускія вось такія філіалы. І атрымалася, што гэта вельмі так нармальна падтрымала ВУП ужо ў красавіку. Так, без гэтага было бы мінус 0,4%, а з ім атрымалася плюс 0,2%. Таму не толькі кошты на кватэры рухаюць расейцы ўгару, але і вось беларускі ВУП. Такое было выданне на пачатку, ну і сёння выйдзе лёгкае выданне з галоўным пытаннем. А чё ты такой серьезный?
Давайте перад тым як анансуем гэтае выданне паговорым крыху яшчэ больш пра беларускае IT, таму што ёсць нагода, шчыра вам скажу, шаноўныя слухачы і гледачы, ёсць нагода, і яна як звычайна як бы і адтуль адкуль мы чакалі, і у прынцыпе адтуль адкуль мы не чакалі, таму што ёсць у Беларусі адзін чалавек, які з'яўляецца спецыялістам і ў гісторыі, і ў эканоміцы, і ў кіраванні саўгасамі, і якіх толькі прафесій у яго, да, там падлічваў нават нехта, значыць, і фатограф ён быў там, і журналіст, і все астатняе. І вось гэты чалавек выявіўся таксама спецыялістам па штучным інтэлекце. І сваё валоданне тэмай ён прадэманстраваў вось на гэтым саміце нейкім, які адбываецца гэтымі днямі ў Казахстане, да, у Астане, які прыехаў Пуцін там з этой беспрэцэдэнтнай аховай, да. Вось гэты чалавек, я думаю, што вы все зразумелі, што это за чалавек, ён заявіў, што ў Беларусі штучны інтэлект развіваецца з 1960-х гадоў. Таму я разумею гэтых расіян, якія пераводзяць кампанію ў Беларусь, выручку сваю неяк, вот это вот рухаюцца назад. Конечно, таму што у нас 60-х яшчэ гадоў мы ведалі, да, і он уже как развіўся з 60-х, натуральна, за 60 гадоў, які прайшлі 60-х гадоў. Как? Я думаю, нормально развіўся. Вот, и тут, конечно, запил, я вам зацитую, запил таки стандартный. Я по своей первой профессии учитель, и всегда любую лекцию, любой урок, как преподаватель, я начинал с азов. Понятию искусственный интеллект уже более 70 лет, то есть это не нововведение сегодняшнего дня. И в Беларуси системная работа над данной темой идет с середины 60-х годов, еще со времен создания Института технической кібернетики в Мінске. Вось так. Ну, можна, в прынцыпе, і, ведаеце, так сказаць, што браты Стругацкія працавалі над штучным інтэлектам, і іншыя пісьменнікі, які навуковую фантастыку, Пушкін. Да? Ну, Пушкін... Ну, а як же там этот... Коты ходят, ну, какие-нибудь там скатерти, ну, что-то вот это вот все, оно же как бы все само разговаривает как бы с тобой. Белка ядрышки грызет, ну, некие там, ядрышки, да? Конечно. Ветер, ты могуч. Ну, ясно. Карацей, я вам скажу, что, ну, з одного боку можна порадоваться за Беларусь, як за краіну, дзе не, ну ёсць гэты інстытут, безумоўна, інстытут тэхнічнай кібернетыкі ёсць, ён там на акадэміі навук заўжды праходзіш, і там была такая загадкавая спадарожнікавая талерка просто огромнай велічыні. Просто ты адразу праходзіў міма і разумеў, што тут сур'ёзныя людзі працуюць 100%, займаюцца сур'ёзнай справай, да? Ну, але з іншага боку, канешне, ізноў, калі такія разважанні гучаць на нейкай там вялікай пляцоўцы і шмат людзей. Вот я чытаю гэта, напрыклад, з казахстанскага сайта нейкага. Бо у Казахстане людзі, у прынцыпе, ўжо таксама цяпер у курсе, што у нас, на якім узроўні у нас вот кіраўнік краінай як бы разумее працэсы, валодае всім, да, на якім узроўні вот ён кіруе краінай і вядзе дыялог і рыторыку розную. Так што, конечно, вот в гэтым плане робіцца крыху сумна. Ну, у меня есть два пытання і да нашых гледачэй. Давайте себе уявім. Сапраўдныя беларускі, ну, па-першае, ёсць перплексіці, якія мае беларускі карані, ну, калі б гэта была сапраўдная праца Акадэміі навук, Інстытута кібернетыкі, да бог з німі, адміністрацыі прэзідэнта. Як бы называўся гэты штучны інтэлект? Як бы его звалі? Вы маеце на увазе, типа, вот як Джеміні, перплексіці, Клоуд, да? Так. Я, Александр, не ведаю, что вы хочете зараз от меня почуть. Ну так, фантазія асацыяцыі ад наших гледачэй, тому что у меня першая, конечно, умка выглядае як значна больш... Умка. Конечно, умка. Тады штумка. Штучная умка. Ну, нешта такое, правильно? Штумка. Или можно пайсці кудысьці у, как бы, ведаеце, у бок Дмитрия Крутого, так, что был круты штучный интеллект. Тому напишите комментарий, как бы, як вам падаецца, які может быть такая вось назва. Штучный интеллект распрацаваны у Беларуси. Так, конечно. Ну, неблагая ідэя да контумкі і штумкі. Урэшце рэшт, я думаю, што гонар гэтага сабакі яшчэ
назовуць вуліцу, Праспектам? піянерскі лагер там і ну і гэтак далей і гэтак далей і гэтак далей, але не будзем забіраць наперад, чаму б не штучны інтэлект. Ну да, тут яшчэ конечно можна пагаварыць, паразважаць крыху пра расіян, якія бегучы ад вось гэтага свайго агрэсіўнага аўтарытарызма, я б які сфарміраваў так. самі ускармілі. Ну, Саша Філіпенка, вось я не вельмі люблю Сашу Філіпенка, але ён добра сказал у эфіры «Дажджа» про тое, што расіяне засунулі 4 гады ўжо трымаюць языкі ў дупах наконт вайны. І это так абурыла расіян, што яны пачалі вядоўцы «Дажджа» пісаць лісты ў наступным сваім стрыме, ўжо з Плюшчевым, я так разумею, на тэлеканале там пра цвік, нешта, жывы цвік, да? А Плюшчев его пытается: Саша, вы можете, калі ласка, патлумачыць? Саша кажа: а что тут тлумачыць? Ну да, засунули языкі в дупы, дамовіліся самі з сабой, сядзіце і не заўважаеце гэтую вайну. А цяпер яны яшчэ не заўважаюць, а это яшчэ лягчэй, мне здаецца, чым вайну. Тое, што адбываецца ў Беларусі, да? То бок людзі, якія па ўласным жаданні, ну, некія ж перадавыя айцішнікі, да, па ўласным жаданні перавозяць свае бізнесы з Расіі не Кіпр. Ну, Кіпр это, ну, хаця б у Арменію. Ну, там в Арменії пачаліся нейкія працэсы. Цікавыя, да, вось. Ну, ладно, ну, Літву, ну, Польшчу, ну, конечно, цяжка, да, але, ну, паспрабуй, як бы, вот. А вы такие, ну, тут у нас есть Россия получше, да, со знаком якости. Докладно. Россия, Россия такая до войны, ведаеце, да. Такая. Это вельмі докладно. Но ввогуле, ведаеце, конечно, калі мы там жартуем, то жартуем. Мы жартуем. Но есть цікавае пытанне ввогуле, ведаеце, вот то, што сказаў Саша Філіпенка, вось суадносін паміж унутры чалавека, паміж вось асобным светам сваім, а далей асобным комфортам, калі ну, унутры садовага кольца все добра. Там мне расійцы рассказывали, что война привела до того, что з'явіўся новы клас багатых людзей, якія зрабіліся багатымі менавіта на вайне. І яны заўважныя ў цэнтры Москвы, і жыццё ў цэнтры Москвы стало больш багатым, якасным и так далее. Больш інтэнсіўным, да, так, открываются месцы некія для этих людей, да. У іх больше грошей, все. І вось как бы суадносіны паміж вось асабістым комфортам, вот этим вот адчуваннем, як ты сам да сябе прыміраеш адказнасць за краіну і ввогуле свой погляд на будучыню, тому что, ну, калі ты адэкватны чалавек, ты не можаш не разумець, што вот сёння так, але ж дрон даляцеў амаль да Крымля, але ж там гараць нафтабазы, і каб тебе гэта не заўважаць, ты павінен ужо не просто ведаць, как в Советском Союзе. В Советском Союзе было лёгка, тому что как бы для того, каб пачуць альтэрнатыўны пункт гледжання, трэба было шмат намаганняў. Трэба было схавацца под коўдрай, там прыёмнік Грюндзік включить, как пел Высоцкий, ловить контра ФРГ. Так вось как бы и ловить гэтыя галасы, якія пробиваліся сквозь шум, ветер о том, что насамрэч адбываецца. Сёння ж не такія часы, сёння вмыкнул YouTube и гляди Плюшева с дождем, калі ты расейц, и ці калі ты Беларусь, гляди стрымы о 12 гадзіне кожную пятніцу наша спала. Ты маеш магчымасць атрымаць усю інфармацыю. І тым не менш, вельмі вялікая колькасць людзей не адчуваюць сувязі паміж сваім жыццём сёння, тым, што адбываецца за іх асабістым гэтым колам і сваей будучыняй. І гэта такі, ведаеце, такі парадокс. Мне ў дзяцінстве, калі я был падлеткам, мне падавалася, што калі людзі будуць мець возможнасць ведаць праўду, то свет зменіцца. А я дажыў да часов, калі праўда, вось, працягні руку, включи YouTube, все пазнаеш. І оказалася, што праблема не ў наяўнасці праўды, не ў наяўнасці крыніцы інфармацыі, а ў самых людзях, у іх адчуванні сябе. І вось мне былі патрэбны, ведаеце, намагання, каб не заўважаць. Ну і вы, Александр, гэта яшчэ пра першы ўзровень як бы разумення, да? Это там, калі вайна прыходзіць прям вот ужо да цябе,
да, а увогуле ім бы яшчэ зразумець, што яны там руйнуюць украінскія гарады, забіваюць мірных украінцаў, як бы, да? Бок, гэта ўжо, ну, гэта неякі наступны, конечно, да? Вось, але гэта ўжо як бы недзе далёка там адбываецца. Гэта ўжо ігнараваць увогуле проста, да? Ну і вось таму, да, таму складана не пагадзіцца з Сашам Філіпенкам у гэтым выпадку. Таму расіяне, конечно, которые едуць у Беларусь хавацца ад вот этого вот всего, что раптам здарылася, аднекуль взялося, да? Вось это, конечно, ну вот такие вот расіяне, але цены на жыллё разгоняюць. І за гэта плацяць беларусы. Да, плацяць беларусы, да. Ну, здрасте. Так. Нам вон пишут в комментариях, какие 1000 за квадрат. Ну, серьезно, 1000 за квадрат. Мы с Александром не хлусим. Это минимально. Это в Витебску 1000 за квадрат, як бы, да, а у Бресте и у Гродня там дорожей. Но в Минску, вот Александр сказал, 2400 с хвостом. А то не было 2410. Да, Александр, значит, вот вы сказали, что мы тут сидим жартуем, да, а вот как раз я хотел перевести нашу размову на людей, які не жартують. Як бы амаль. Часам здараецца, але жарты гэта вельмі спецыфічныя. Вы ведаеце, калі Наталья Качанова сустракаецца з нейкім там актывам в нейкіх рэгіёнах, яны, ў прынцыпе, як бы усміхаюцца адно аднаму. Яны все, яна уваходзіць, яны падхопліваюцца, і яны такі так. О, якія маладыя, гэта ж наша будучыня. Ха-ха-ха. Вось. І вот так вот адбываецца вот такі вот чыноўнічы канцелярскі гумар, але на гэтым все. Так, чаму ж не жартуюць беларускія чыноўнікі? Менавіта з гэтай нагоды я зрабіў відос, ён такі неэканамічны і выйдзе сёння ён амаль гатовы, ведаю, што праз пару гадзін выйдзе. Чаму ёсць адказ? Адказ ёсць некалькі адказаў. У сваім відосе я буду разважаць, праводзіць прыклады, конечно, Зеленскага з яго раялем і з дазволам праводзіць парад у Москве. Які троллінг можа быць круче, так? Вось. Пашынян, які кушае чабурэк і дазваляе себе вельмі шмат чаго ў сацыяльных сетках. Грае на бубнах. І Туск з Навроцкім, які адзін аднаго троляць праз сацыяльныя сеткі, высвятляючы, а хто з іх больш легітымны. І шмат чаго яшчэ таго, што робяць чыноўнікі самага высокага рангу, яны выглядаюць там як звычайныя людзі. Не выглядаюць як, ведаеце, людзі, якія, жалезныя дровасекі, ці тэрмінатары, ці людзі, якія заняты такой справай, што яны прям не могуць ні на секунду расслабіцца. У чалавека вайна ідзе, у Зеленскага, ён себе дазваляе. У нас вайны, як быццам-то і няма. Вось. І таму, канешне, гэта такое, гэта наши чыноўнікі, якія адлюстроўваюць, канешне, не сучаснасць. Не 2026 год, нешта зусім іншае. А прычын некалькі. Па-першае, страх, канешне. Калі ты жартуеш, ты себе подставляешь. Калі ты жартуеш, ты быццам бы не баішся. Вось што я скажу, да? То бок, гэтая тэма з Умберта Эка, да, пра страх як зброю аўтарытарнай структуры і смех, як тое, што... Я очень вельмі люблю творы Умберта Эка, але менавіта гэта я не чытаў. Это «Імя Розы». «Імя Розы» тут было? Да. Не памятаю. Это ключавы сюжэт «Імя Розы» пра тое, што, уласна, кнігу, якую шукаюць, якая быццам бы ёсць у гэтай бібліятэцы, гэта другі том паэтыкі Арыстоцеля, прысвечаны камедыі, прысвечаны смеху, і хаваюць яго менавіта таму, што нельга так. Разбураюць. Ніякага смеха. Разбураюць. Не, толькі трагедыя. Цікава, таму што я, канешне, захоплены был сюжэтам Фуком. Сюжэтам, канешне, быў захоплены, як там, і, канешне, Шон Коннери, які з падпутам это все паказаў. Так вось, круты фільм. Канешне, гэта зброя. Канешне, страх гэта зброя, і калі ты жартуеш,
ты як быццам абезброены, то бок тебя ведаеце, гэта же там удалы ці неудалы жарт, і калі тебя за гэта могуць прыцягнуць. Не тое, што прыцягнуць да адказнасці там по крымінальнаму кодексу, гэта, конечно, здараецца. Вось, але тебе могуць сказаць, што ты не такі, як усе. І гэта можа адбіцца на тваёй кар'еры. Гэта, конечно, першае. Па-другое, уявіць себе, што нейкі кухараў робіць старонку 3 і пачынае быць нармальным чалавекам. Не вось гэтым у гарнітуры весь зашпілены змагаецца за шчасце, так? А пачынае быць нармальным чалавекам і размаўляць з вами нармальнымі словамі пра нармальныя тэмы. І рабіць, як там прыгожы прыклад, як Рафал Часкоўскі, паказваючы, што будзе адбывацца в горадзе, паказваючы планы і атрымліваючы шмат хейта. Такія ж самыя, як Мінчукі. Але не баяцца гэтага. Так вось, уявіць себе Кухарава, які стаў папулярней за Лукашэнку. Гэта ж краты адразу. І, канешне, па-трэцяе, ім гэта не для чаго. Ведаеце, калі ўсіх людзей, якія мы з вами пералічылі, іх абірае народ, і няма ніякіх сумневаў, што іх абірае народ. І таму ім трэба быць тварам да народа, і трэба быць роўнымі з народам. Трэба рабіць адчуванне, што я такі ж самы, як вы. Так, у меня, можа, там дом трохі палепей, я, можа, лётаю... ахова ёсць. Ахова ёсць. Ввогуле, у меня такія ж самыя праблемы, як у вас. Вось моя сабака, вось моя жонка, вось мой... Ровар на роварнай дарожцы, там, вот я еду там, да. І дзеці не вельмі ўдалыя часам. Вось так бывае. І вось ім гэта патрэбна, каб іх абіралі. Нашых чыноўнікаў абірае адзін падпісчык. Ён чамусьці жарты не любіць. Ён не любіць, калі жартуюць над ім, ён жартуе сам, жартуе толькі з гары ўніз. І вельмі, канешне, такі казарменны гумар, такі вось, такі нечалавечы. Вось, таму, канешне, гэта вось так, ведаеш, што мяне зацікавіла? Гэта таладна, чыноўнікі. Была каманда КВН, доктор Хаус, якая перамагла ў высшай лігі КВН, Масляковскім КВН. Яна перамагла ў 22-м годзе, прычым рэкордна, там яна страціла вельмі нешмат балаў. То бок я не чуў яе гумора, але я так спадзяюся, раз яна пераможца КВН, мы ведаем, што там людзі прям працуюць, там прям аўтары, і гэта бізнес, вялікі бізнес. І вось яны зрабілі камедыйнае шоу на БТ, якое выйшла на мінулым тыдні. Такое везде, як Comedy Club такі. Добрыя гэтыя дэкарацыі, дарагія здымкі. Бэнд, відаць, ёсць, да? Ці нема? Музыкі в студыі. Ёсць диджей, который круціць там диски, то все. То бок все, в прынцыпе, па лекалах такіх шоу. Бачна, што для беларускага тэлебачання там заплачено. Я включил, посмотрел 1,5 хвіліны, і я не смог это далей глядзець, таму што не смешна. Не смешна. Якія-то, ведаеце, сама якасць гумара такая ўзроўню аншлага, не ведаю, недобрых гадоў. Я не ведаю, максимум аншлаг зараз жа, но шуткі, няма жартаў. Жартаў няма, ўзровень тых жартаў на мясцовым каларыце, але як быццам ты знаходзішся у памяшканні, дзе нехта умысна не глядзіць улева. Вот, ведаеце, там стаіць гэты самы слон, Філіпенка, а ты глядзіш вось туды. І ты намагаешься вось оттуда неяк жартаваць. І ў цябе нічога не атрымліваецца. І не атрымліваецца, і не смешна. Не смешно. Таму, а з другого боку, у нас же ёсць і драк, у нас ёсць камісарынка, наш камісарынка і так далей. То бок з пачуццём гумара ў самых беларусаў все нормально. Калі яны вольныя, калі яны маюць магчымасць сказаць, глядзець ва ўсе бакі і казаць аб тым, што адбываецца. Таму вось такое выданне, яно для мяне самога цікавае. Но ведаеце, давайте зробім яшчэ адзін анонс, таму што вось для мяне значна больш важнае тое, што я на гэтым тыдні здымаў для Еўрарадыё праграму з цыклу пасля Лукашэнкі. Гэта ўжо наше 3-е выданне, і ўжо мы ідзём па тыдням, ўжо ёсць план на наступнае выданне. І гэта было тое, што я вельмі давно хацеў зрабіць. Гэта выданне было пра смерць і пра суадносіны паміж
чалавекам і дзяржавай. Нейкія ў нас рэзкія пераходы сёння, Александр. Смех, смерць. Што бы вы паставілі паміж імі? Жыццё. Окей. Да. Ну ладно. Ну, зробім монтаж. Працяжнік паміж ім бы паставіў. А тут одна дата, тут другая. Хто гэта казаў, што жыццё чалавека гэта з калыбелі да магілы? Не, ну нехта казаў, безумоўна. Вот. Нехта казаў. Так што, у чым сэнс? Чым сэнс? Глядзіце, разважанняў пра смерць сёння. Ёсць тры тэмы, в якіх дзяржава намагаецца не только перашкодзіць, но кантраляваць. Так, і гэта тры тэмы, гэта, канешне, эвтаназія, гэта, канешне, аборты і гэта смяротнае пакаранне. І для мяне было вельмі цікава паразмаўляць з эксперткай, з Екатерінай Дзікала, якая сапраўды экспертка, аб тым, як выглядаюць з пункту гледжання менавіта падыхода да правоў гэтай тэмы. Для мяне было шмат адкрыццёў. У чым было адкрыццё? Ну, я ж такі ж нармальны чалавек, як вы. Я хожу по вуліцах і не ведаю. Напрыклад, вось права на аборт. Гэта што? Гэта што? І права на аборт являецца часткай права на жыццё жанчыны. А няма краін, дзе бы за эмбрыёнам у любым неўзросце тэрміне замацоўваліся бы правы чалавека. Як бы нам не казалі аб гэтым з пункту гледжання рэлігіі, ці маралі, ці этыкі, нет. Пакуль гэта эмбрыён, гэта частка жанчыны. І вось суадносіны гэта вельмі, они такія, я разумею, што яны не лёгкія, але вельмі цікава, як гэта ўсё павінна рэгулявацца, як гэта існуе ў праве, ў розных краінах. Вось, для мяне было вельмі цікава пазнаць, што эвтаназія, яна дазволена зараз толькі ў 9 краінах, але ў мінулым годзе там 5000 выпадкаў мне падаецца, у Нідерландах, магу памыляцца, гэта будзе заўтра выданне, то бок гэта ўжо там, дзе гэта дазволена, гэта ўжо нейкі стандарт для людзей, якія, ну, зразумела, праз шмат якія працэдуры, таму што мы разумеем, што не можа быць тут злоўжыванняў. Але ось я праводзіў прыклад аб тым, як не ў Нідерландах, а ў Швейцарыі ёсць такой Зміцер, падаецца, Зімін был вымпелкам, але гэта не толькі там бізнес буйны, але і буйны такі был, як это сказаць правильно, донатор, ну не донатор, ён падтрымліваў шмат... Мецэнат. Ці філантроп, мы можем сказаць. Вось ёсць такія словы. Вельмі адукаваны, вельмі інтэлігентны і вельмі такі чалавечны чалавек быў. І вось ён скончыў жыццё ў клінікі ў Швейцарыі. У Швейцарыі не дазволена эвтаназія. Таму гэта было, як кажуць, асацыяванае самагубства. То бок гэта калі у цябе адказнасць кладзецца не на ўрача, які нажимае кнопачку, а на цябе самога. То бок ты знаходзішся ў бальніцы, ты прымаеш самастойнае рашэнне, ўрачы яго падрыхтоўваюць, але адказнасць на цябе, таму што ты сам выключаеш рубільнік. Вось, вельмі, вось гэта тэма, она такая неочевидная, і яна такая, ведаеце, калі б сёння пра Беларусь казаць, то у нас няма ввогуле размовы аб гэтым. Так? То есть у нас ввогуле заплюшчаны вочы, і не дай Бог не паглядзець і не празважаць аб тым, у якім становішчы знаходзяцца людзі, з якімі ўжо ўсё, якія ўжо штодзён не маюць сіл падоўжваць жыццё, але у дзяржавы няма для іх ніякіх прапаноў. Акрамя, ну, вось, пакутуй далей. Вось. І ввогуле в гэтым сэнсе, ці ёсць у чалавека права на смерць, ці з'яўляецца вось права на жыццё, зразумела, а вось права на смерць існуе. Вот гэта вельмі складана, вельмі было цікава разбірацца. Ну і, конечно, смяротнае пакаранне самая простая тэма, конечно, таму што ну, шмат якіх краінах ёсць смяротнае пакаранне, у меншасці, у большасці па колькасці іх няма. І, канешне, там лічба некалькі тысяч прысудаў за год, але большасць, там 80% гэта краіны вось Азія і Афрыка. У Европе есть консенсус аб тым, што смяротнага пакарання быць не можа. Вось. І вось мы аб гэтым таксама размаўлялі, як з гэтым у Беларусі, і аб тым, што, ведаеце, не толькі ж смяротнае пакаранне. Ёсць жа яшчэ і праблема ў тым,
што тое, як яно выконваецца ў Беларусі, гэта гвалт над чалавечым, ввогуле над чалавечым, не хочется дадаваць некае слово, таму што людзях у іх няма сведчанні, калі адбудзецца, як адбудзецца, ім не аддаюць цела чалавека, і ввогуле гэта асобнае парушэнне правоў чалавека, тое, як адбываецца смяротнае пакаранне ў Беларусі. Мы разумеем, што сістэма так ставіцца не толькі да гэтых людзей, а ввогуле да ўсіх, хто знаходзіцца за кратамі, ввогуле да ўсіх беларусаў. Таму заўтра гэта выйдзе прыкладна каля 13-14. Мне самому было вельмі цікава, калі вам таксама цікава, включайце Еўрараду в суботу. Что? Да, Александр, вы, конечно, умеете нагнать тоски. Таки был нормальный стрим, сдается. Вот все про жарты, про чиновников, про вот это вот все. И тут на тебе про смерть, про эвтаназию, про аборты. Ну, окей, ладно. Да еще и завтра треба глядеть. Вы, конечно, Александр, так не продадите слона. Вось, давайте вяртацца да навінаў. Вось хто у нас з чалавечым тварам, з палітыкаў, хто ў прынцыпе крыху умее у гэта Светлана Ціхановская. Гэта было ясна ў прынцыпе яшчэ ў 2020-м. То бок гэта супрацьпастаўленне вот этого, як это, не ведаю, картонного, мармурового, да, кожны там сам сабе выбірае Лукашэнкі і абсалютна такой живой толькі з кухні, да, Ціхановскай. Вот, і нават падчас афіцыйных рэчаў нейкіх, вот, напрыклад, падчас візіта ва Ўкраіну здарыўся такі эпізод, просто там у трэц напісаў нейкі беларус, які не хоча пошты перадаваць дакументы, якія ва Ўкраіне ў яго засталіся, а яны ему у Варшаве патрэбныя, дзе ён цяпер жыве. І напісаў, можа быць, вы б там взяли и привезли. Да, ну вы ж поехали, так уже ж возьмите там, привезите. Я вам типа доверяю, вы-то докладно не сгубите, да? Вот, ну и нормально, она такая, ну, списались там в директе, поговорили про это. Я так разумею, что документы приехали, як бы. Вось, і такія эпізоды мне падабаюцца. Вось. Ведаеце, гэта такі ланцужок да наша першая, ну, не першая, папярэдняя да смерці, да таго, як нагнаў я смутку. Да, чыноўнікаў, якія не жартуюць. Да, і... вы себе не можете уявіць, каб вы попросили кухараваць і церцілі. Ну, слухай, ну будешь там подхапіць. Да, ну вот Лукашенко в Казахстане, там, может быть, кто-нибудь бы попросил передать что-нибудь. Коробок. Я боюсь, что зараз бы хутенько организуюць. Конечно. Хутенько, да? Какую-нибудь историю побачым, может быть. Вось, але поглядзім. Ну, конечно, калі без жартаў, то, конечно, гэта малы такі крок, але ён робіць выгляд Ціхановскай, яе вобраз вельмі чалавечым, і гэта, гэта ўплывова, гэта как бы гэта істотна рабіць такія рэчы, каб тебя адчувалі не зашпілены на все гузікі, а живым чалавекам. Конечно, это добра. Это дадае цеплыні, конечно. Ну вось, уласна, адбыўся гэты візіт. Якраз цяпер абмяркоўваюцца вынікі. Я думаю, што нам таксама трэба крыху абмеркаваць. Вось, хаця пакуль што вынікаў мала. Учора Франак Вечорка сказаў, што вельмі шмат Ціхановская спрабавала размаўляць з украінцамі пра праблемы беларусаў, якія жывуць ва ўкраіне. Праблему іх вот столькі, таму што Беларусь это краіна-агрэсар для цяперашняга Кіева, і адпаведна грамадзяне Беларусі проста не маюць ва ўкраіне шэрагу базавых правоў. Акрамя таго, ёсць слой праблем у тых, хто скончыў службу у ўзброеных сілах Украіны. Беларусам ва ўзброеных сілах Украіны не прысвойваюць з пэўнага ўзроўня званні. Да, ну, праблем вот столькі. І калі шчыра, вот калі яны гэтай праблемы уже 4 гады не вырашаліся, а пасля гэтага візіту яны будуць вырашацца, гэта, конечно, будзе класны, добры, фантастычны вынік візіта. Але гэта ізноў нешта пра сабес. Ну вот, што офіс Светланы Ціхановскай гэта некая служба
падтрымкі беларусаў за мяжой перадаць, да, ну вот перадаць документы, хотя это, конечно, класс. Вот, а что вот вы думаете наконт больш там высокага палітычнага ўзроўня гэтага візіта? Ну, вы ведаеце, мне падаецца, што все плюсы гэтага візіта вы абмяркоўвалі вчора там з Франакам, пазаўчора, напэўна, там з Павлом Натушко, і наконт плюсаў сказана вельмі шмат. І яны сапраўды ёсць, таму што калі паглядзіш на становішча, як было некалькі месяцаў таму, калі ніякіх кантактаў, нічога, ніяк. Краіна-агрэсара, не гледзячы на тое, што там ёсць Ціхановская, все астатнія, іх як быццам няма. У Киев, як вы недавно сказали, глядзіць налево, так. А направо як бы быццам тут сцена. Так, і зараз мы бачым, што, канешне, стаўленне змянілася, і гэта, ну, няма ніякіх іншых адзнак, што гэта вельмі добра, гэта дае магчымасці, якія могуць быць рэалізаваны, і калі яны будуць рэалізаваны ў выглядзе вось такіх вынікаў, то гэта ўжо будзе дасягненне. Ці ёсць у гэтым нейкія вялікія палітычныя дасягнення, палітычныя магчымасці, а якія яны маглі б увогуле быць? Ну, конечно, я не кажу, напрыклад, пра вызваленне Беларусі сілавым метадам з боку Украіны. Я разумею, што гэта немагчыма будзе, напэўна, і ніколі. Як бы гэта не хацелі асабіста я, напрыклад. Но з пункту гледжання такія знешнепалітычных умоў так не будзе. Вось. Но есть другие пытания. Ці будзе Украіна на перамовах мірных ставіць пытанне аб вывадзе расійскіх войск з тэрыторыі Беларусі, аб вывадзе ядравай зброі? І мне падаецца, што гэтыя тэмы і не абмяркоўваліся. Мне падаецца, што да гэтага статус Ціхановскай ўсё ж такі не такі, які можа дазволіць себе вось такое абмеркаванне. Вось. Магчыма, я чагосьці не ведаю. Ну і ввогуле, ведаеце, я хацеў бы дадаць да агульнага гэтага пазітыву трохі негатыва. Падкрэслю, не маючы на ўвазе все плюсы, аб якіх кажуць іншыя спікеры, і аб якіх узгадаў Павел. У мяне ўсё роўна адчуванне, што мы не гульцы, Ціхановскай, не гулец, а гуляюць ёю. Што ёсць нейкі агульны трэк, які сёння выбраў для сябе Зеленскі. І гэта трэк канфрантацыі, гэта трэк правакацыі у бок Лукашэнкі. Мы бачым, як Пашынян правакуе Пуціна і дазваляе сябе. І мы зараз бачым, як Зеленскі правакуе Лукашенка і дазваляе сябе, кажучы, размаўляючы з пазіцыі сілы. Ну, гэта размова з пазіцыі сілы з Лукашенка. Тое, што раней было немагчыма, зараз гэта адбываецца. І вось запрашэнне Ціхановскай і гэты візіт, гэта выкарыстоўванне ўсіх дэмакратычных сілаў беларускіх як аб'екта ў гэтай гульне. То бок крок робіць Зеленскі. Ён бере гэтую фігуру і рухае на 2 хады наперад. Самая фігура не вырашае, дзе быць, што ёй рабіць і што ёй казаць. І мяне гэта вельмі... Гэта толькі маё такі падазрэнне і маё адчуванне асабіста эмацыйнае. Магчыма, Павел, вы са мной не пагадзіцеся. Я якраз пагаджуся хутчэй. Но мы не гульцы, гуляюць з намі. Якраз пару дзён таму выйшаў, я бачу у тэлеграм-канале Еўрарадыё Пост пра тое, што украінцы і Украіна ўвогуле думае наконт сваёй ролі рэгіянальнай і вось у кантэксце візіта Ціхановскай. І там, в прынцыпе, наўпростым тэкстам было сказана, што Украіна хацела б для Беларусі быць лідарам. І нечым, чые практыкі Беларусь пераймае. Это быў артыкул украінскіх аўтараў. Да? І тут я злавіў сябе, конечно, на такіх думках, да хапае ўжо у нас ўжо ёсць адзін старшы брат, который хочет для нас быць лідарам, і каб мы пераймалі яго практыкі. Нафіга нам яшчэ, як бы, хапае. Давай дайце нам, калі ласка, самім. І ввогуле, якія
паспяховыя украінскія практыкі мусіць пераймаць Беларусь. Я нешта не разумею, да? Ну, дэмакраты. І гэта відавочна, ну, неразуменне знутры Украіны таго, як беларусы глядзяць уласна на Украіну, як яны ўспрымаюць гэтую краіну, да? Да не хочам мы пераймаць ніякіх практыкаў. У нас лепшыя практыкі, у нас свае, як бы, да, напрацоўваюцца. Вось, але вось гэтая візія у Киева, да, быць для Беларусі нейкім лідарам і прыкладам, да, яна ізноў, ну, нейкае адмаўленне ў самастойнасці, да. Яны хочуць, каб мы памянялі Маскву на Киев. Ну, а нам навошта это? Ну, ясно, что большага зла, чым Москва, у прынцыпе, сёння, конечно, нема. У прынцыпе, чисто так, ну, Киев, конечно, у якасці гаспадара выглядае, ну, палягчэй, але гэта ўсё роўна дыскусія ў фармаце «выбірай сабе гаспадара». Да, я, ну, не прымаю такую пастаноўку рэчаў. Ну, что это такое? Я вельмі акуратна, не будучы ў палітычнай пазіцыі, кажу аб тым, што ў меня ёсць сумневы. Які-небудзь беларускі палітык, а іх у нас не шмат, здольны сказаць у вочы украінскім палітыкам аб гэтым? Я не думаю, што хто-небудзь на палітычным узроўні сёння ставіць так пытанне, да? Мы ж кажам усё ж таки пра артыкул у выданні «Еўрапейская правда» двух вядомых украінскіх журналістаў, якія добра, ну, думаюць, што яны добра разбіраюцца ў беларускай тэме, якія спецыялізуюцца на ёй. Вось, то бок это можа быць такі прагрэў. Я не думаю, што Ціханаўскай у вочы нехта там Сібіга ці Зеленскі сказаў, што, ну, давайте, карацей, падпарадкоўвайцеся цяпер нам, а не ім, да? Вось, але, ну, як гэта кажуць, прагрэў адбываецца. І калі гэтае жаданне гучаць там, да, не выключана, што калі-небудзь яны загучаць тут. І вашае пытанне перафармуляваў на ці здольны, ці будзе ў Беларусі такі палітык дэмакратычны, да? Сёння не трэба яшчэ. Вот, але калі-небудзь відавочна спатрэбіцца. Вось, калі вы ўбачыце, шаноўныя слухачы і гледачы, такого палітыка, то, я думаю, можна на яго звярнуць увагу, у прынцыпе. А вось у меня да вас пытанне, а адкуль у Пашыняна зараз адчуванне сілы? Таму што, вось, ну, мы ведаем, што адбылося, там на гэтым тыдні ён вельмі жорстка распавёў, указаў Крымлю на яго месца, аб тым, што вы больше не будете рабаваць краіну, што мы самастойныя, што мы больше не тупік, мы скрыжаванне, у нас будзе свой газ, таму што он праз нас ідзе газправод. Он шмат чаго сказаў вельмі жорстка і сказаў так, аб тым, што так, у нас вось ёсць краіна, і мы чакаем ад нашых там суседзяў, сяброў, партнёраў прапанову. Так, каб армянскі народ мог вольна, бачачы гэтыя прапановы, абраць, куды яму рухацца. І вось, ну, краіна ў 2 разы меншая за Беларусь. У такой жа залежнасці ад Расіі, як Беларусь, якая, ну, давайте так, у такой жа, як Беларусь была ў 2019 годзе. Там таваразварот каля 35-37% з Расіі, у нас было трохі меней за 40. Это было вельмі падобна. Краіна цалкам залежная ад расійскага газу. Краіна, дзе ёсць 2 ваенныя базы Расіі. Адкуль у Пашыняна адчуванне сілы і магчымасць размаўляць вось так з Пуцінам? І адказваць зноў жа Лукашэнку, які, власна, з чаго пачалася вось гэтая канфрантацыя паміж афіцыйнымі Мінскам і Ерэванам, это з выказвання Лукашэнкі пра тое, што ў Арменіі няма саюзнікаў, акрамя Расіі і Беларусі, больш нікому яна не патрэбная, і калі ты будзеш сябе так паводзіць, Пашынян, то як бы ты спазнаеш наш гнев, и мы отвернемся, и тогда-то ты вот, значит, а теперь оказывается, что, ведаете, яны, оказывается, не хотели отворачиваться, калі ён так казаў. Вось чытаю навіну про тое, что Путин збіраецца адправіць 100 тысяч армян з России в Армению, каб яны прагаласавалі супраць Пашыняна на парламенцкіх выбарах. Арменія такая краіна, у якой нельга галасаваць за межамі краіны, таму вот трэба іх адправіць внутрь. Это что, это называется адварочвацца? Это нейкія маніпуляцыі, каб
всеми силами утрымаць, як бы, да? Вось, так что, вот, оказывается, это были слова-то Лукашенко таким блефом. Ну, хто здзіўлены з іншага боку, да? Хто здзіўлены? Ну, ведаеце, кожны психічна не вельмі здаровы чалавек распавядае сам пра сябе. І калі Лукашенко так распавядае пра Арменію, гэта азначае, што ён так распавядае пра сваё адчуванне Беларусі асабіста сябе, аб тым, што ён больш нікому не патрэбен. І ў яго выпадку гэта праўда. Ён не патрэбен больш нікому, акрамя Расіі. Але гэта ж не значыць, што так ва ўсіх, правильно? Гэта не азначае, што і Беларусі нікому не патрэбна. На гэтым, сябры, мы наш сённяшні стрым будзем завяршаць. Мы не паспелі пагаварыць пра яшчэ адну даволі важную тэму, дакладней пра две, але звязаныя. Па-першае, расійскі шахет ударыў па шматпавярховіку ў Румыніі уночы на 29 траўня, і, конечно, все в шоке. 2 чалавекі параненыя. Это реально нагадвае фото і відэа з Кіева. Як бы калі расійскі шахет трапляе па нейкаму жылому будынку, але это Румынія, якая не ваюе пакуль што з Расіяй. Да? І навіна, якая побач з ёй стаіць, это тое, што у расійскіх дронах, у ракетах, у тым ліку і ў арэшніку знайшліся мікрасхемы з мінскага завода «Інтэграл». Ну, хто б сумняваўся, у прынцыпе, да? Магчыма, вот і ў румынскім выпадку, у гэтым, да, у беспілотніку. Слухайте, ёсць мікрасхемы з завода «Інтэграл». «Інтэграл» бізнес вырас. Выручка выросла мінімум 4 разы з пачатку вайны. Да, гэта не таму, што у пральных машынах і ціба у тэлевізарах, якія робяцца ў Расіі, яны сталі вельмі патрэбныя. Гэта не таму, што штучны інтэлект у Беларусі развіваецца з 60-х гадоў 20-го стагоддзя. Это з іншых прычын. Нашы, ведаеце, вельмі там старыя, тлустыя гэтыя і вельмі нехуткія мікрасхемы добра ідуць да расійскай ваеннай тэхнікі, таму што яны беларускія, а не таму, што яны імпартныя. Таму не трэба заплюшваць вочы, гэта сапраўды так. Усё гэта ёсць на ўзбраенні ў Расіі, і Беларусь вось такім чынам удзельнічае ў пастаўках і ў забойствах, і ў... Ну, вось, закінем такі кручочак. Мне, конечно, цікава, як адрэагуе на гэта Брюссель, выкажа заклапочанасці, можа быць, так все ж такі. Да. Так само, як ён рэагуе на тое, што ў расійскіх дронах 80% кітайскай прадукцыі. Ну, нічога ён там не зробіць. Але яны яшчэ не білі па шматпавярховіках у Румыніі. Да, так. Так. Да? Вось, але гэта будзем ужо абмяркоўваць, я думаю, у наступным эфіры. А сёння будзем развітвацца з вами. Дзякуй, што глядзелі. Александр Кнырович, Павел Свердлоў. Дзякуй. Да побачення.